Апалонія Сіракоўская, якую называлі найлепшай прыгажуняй на Літве. У сваіх успамінах Апалонія пісала пра тое, што паўстанне на нашых землях не было польскім. Апалонія прабілася на прыём да мурав'ёва-вешальніка і прасіла, дзеля дзіцяці, не высылаць яе ў глыб Расіі, бо, маўляў, там не будзе добрых дактароў, на што мурав'ёў-вешальнік адказаў: тым лепей. Яшчэ адна наша гераіня тых часоў — гэта Апалонія Сіракоўская, якую называлі найлепшай прыгажуняй на Літве. У Кійданах яна выйшла замуж незадоўга да паўстання, да Зыгмунта Сіракоўскага. Ён патрапіў цяжка паранены ў палон да расейскіх карнікаў, і яна пакінула ўспаміны. От яна ў прыватнасці піша, як паўстанцы ўначы прыслалі да Апалоніі да яе свайго пасыльнога. Ён прасіў перадаць яму часткі кашулі Зыгмунта, у якой той быў паранены і паланёны. Баявыя паплечнікі, што бязмежна любілі свайго камандзіра, абяцалі падзяліць тканіну на часткі і разаслаць па паўстанцкіх аддзелах. Тыя едвабныя, шэрыя ў чорную кратку кавалачкі кашулі натхнялі ваяроў за волю разам з баявымі сцягамі. А напярэдадні смяротнага пакарання, на якое мурав'ёвым вешальнікам быў асуджаны Сіракоўскі, а там жа, як і з Каліноўскім было, Сіракоўскага таксама асудзілі на расстрэл, а ён мяняў на больш ганебнае пакаранне мурав'ёў-вешальнік, на павешанне. Напярэдадні увечары дазволілі спатканне Апалоніі з Зыгмунтам. Спатканне доўжылася 15 хвілін, а іх ахоўвалі 15 расейскіх афіцэраў і салдат. На кожную хвіліну, бачыце, па адным. І яна стаяла на каленях перад мужам. Яна была ўжо цяжарная. Ён сказаў, што адмовіўся ад прапановы захаваць сваё жыццё, каб не згубіць свой гонар, і што на нябёсах ён будзе бачыць наша дзіця, якое будзе іх лучыць і пасля яго смерці. І пасля засмяротнае пакарання Апалонія прабілася на прыём да мурав'ёва-вешальніка і прасіла, дзеля дзіцяці, не высылаць яе ў глыб Расіі, бо, маўляў, там не будзе добрых дактароў, на што мурав'ёў-вешальнік адказаў: тым лепей. Яна нарадзіла ў высылцы дзяўчынку, якую назвала ў гонар мужа Зыгмунта, і тая малая пражыла усяго толькі год. І у сваіх успамінах, як я казаў, за надзвычай цікавых і грунтоўных, Апалонія пісала пра тое, што паўстанне на нашых землях не было польскім. Яна, напрыклад, згадвала, як была сведкай сходу, калі паўстанскі начальнік Вільні Владзіслаў Малахоўскі варшаўскай дэлегацыі казаў: досыць нам гэтай залежнай ролі, Варшава не разумее нашых патрэбаў, павінны самі радзіць сабе пра дабро сваёй зямлі. Польскі камісар мае тут усяго толькі дарадчы голас. Гэта той самы, дарэчы, Владзіслаў Малахоўскі, які на эміграцыі вынайшаў фотакамеру, застаўся як выдатны вынаходнік у гісторыі. Ён, правда, там жыў в эміграцыі пад іншым імем і прозвішчам — Леон Варнерке. 12 500 удзельнікаў паўстання і удзельніц былі высланыя з радзімы у глыбінныя расейскія губерні. 12 500. І кожная 10-я з гэтай лічбы гэта была жанчына. Гэта былі толькі высланыя па пастановах судоў, а яшчэ шмат прыкладаў, калі ехалі жонкі, сёстры, дочкі паўстанцаў, як, напрыклад, Габрыэля
Габрыэля Вярыга-Дарэўская паехала услед за бацькам, адным з кіраўнікоў паўстання у Віцебскам, на Віцебшчыне, да, на землях былога Віцебскага воеводства. Паехала вот за бацькам, які быў асуджаны на 8 гадоў катаргі, а потым на паселенне ў Сібір, ну, адкуль так і не вярнуўся. Ну і цяпер яшчэ наша будзе адна гераіня. Давайте мы тут паглядзім спачатку на Элізу Ажэшку.